Вітаю сябры, у гэтым відэо будзе пераказ п'есы Алексея Дудрава, якая называецца «Вечар». Твор быў напісаны ў 1983 годзе, а падзеі, як пазначана ў аўтарскай рэмарцы, адбываюцца ў нашы дні ў адной неперспектыўнай беларускай вёсцы. Дзейных асоб усяго 3. Гэта 80гадовы Васіль Муцік, на 2 гады маладзейшы ад яго Мікіта Гастрыт, а яшчэ Ганна, якой 76 год. Акрамя гэтых старых, у вёсцы Вешкі больш ніхто не жыве. Першая дзея пачынаецца з таго, што неяк летнім ранкам з-за вугла сваёй хаты павольна выходзіць Муцік. Ён высокі, худы, не таропкі ні ў рухах, ні ў словах, ні ў думках. Ён накіроўваецца з вядром да калодзежа, і, дастаючы ваду, Муцік размаўляе з сонцам. Прызывае яго зірнуць на зямлю, па якой людзі бягуць, едуць, ляцяць некуды. Хто ведае, ці то уцякаюць ад некага, ці то даганяюць кагосьці. Затым Муцік вылівае поўнае вядро вады на зямлю, а потым зноў напаўняе вядро і зноў вылівае. Робіць ён гэта з пэўнай мэтай, каб вада ў калодзежы заўсёды свежай заставалася. Бо хто яшчэ, акрамя яго, будзе чэрпаць ваду з гэтага калодзежа? У суседніх хатах ніхто не жыве, раз'ехаліся ўсе. Пакуль Муцік з сонцам размаўляў, да калодзежа падышла Ганна і запыталася, што гэта стары бубніць сабе пад нос, моліцца ці што. «З сонцам размаўляю», – адказаў Муцік. Ганна заўважыла, што ў такім разе ён яшчэ, напэўна, доўга пражыве, бо перад смерцю чалавек звычайна заціхае і маўчыць, а ў Муціка, наадварот, ёсць ахвота пагаварыць з некім. Затым яны абодва глядзяць на дарогу, удалечыні паказалася постаць, і яны спадзяюцца, што нейкі чалавек да іх накіроўваецца. Але той у хуткім часе зварочвае, відаць, у суседнюю вёску, якая называецца Займішча. Ганна цікавіцца ў Васіля, ці не прыйшоў яму ліст ад сына Грышкі. «Не», – адказвае Васіль, як з'ехаў пасля арміі, так і забыўся, што ў яго бацька ёсць. Апошнія 5 год сын не даслаў бацьку ніводнага ліста. А Муцік штодзень чакаў і спадзяваўся атрымаць хоць якую-небудзь вестку ад сына. І, вядома ж, Муцік марыў дачакацца унукаў. Ды дзе там, маладыя цяпер не спяшаюцца дзяцей у свет пускаць. І гэты факт моцна засмучаў Муціка, і ён часта ўзгадваў пра гэта ў сваіх размовах з сонцам. Нярэдка думаў, разважаў Муцік таксама пра сваё жыццё, якое нельга было назваць лёгкім і простым. Усё ж ён 3 вайны прайшоў, не раз быў ранены і кантужаны, 2 дзетак з вайну пахаваў. Ды і ўвесь час, можна сказаць, не жыў, а выжываў. Але Муцік прыходзіў да высновы, што ён, тым не менш, удзячны сваім бацькам за тое, што яны яму жыццё падарылі. Цяпер Муцік жыў адзін, яго жонка памерла, і ён часта ўспамінаў пра сына, які гадамі да бацькі не паказваўся. У Ганны таксама быў сын, якога яна называла «мой няўдачны віцёк». І атрымаць ад яго якую-небудзь вестку яна нават не спадзявалася. У Віктара былі праблемы з законам, і ён знаходзіўся ў зняволенні. Астатніх дзяцей у Ганны вайна забрала. 3 з голаду памерлі, а старэйшы прапаў без весткі. У размове з Муцікам Ганна ўзгадвае сон, які яна нядаўна бачыла. Ёй прысніўся яе старэйшы, Іванька. Ён ішоў жытнёвым полем і раз-пораз даставаў з кішэні зерні і сыпаў сабе пад ногі. Ганна падумала, і навошта гэта ён зерні на зямлю кідае? Жыта ж ужо вырасла, а ён нанава сеяць уздумаў. Муцік, выслухаўшы Ганну, сказаў, што добры гэта сон, бо жыта і хлеб гэта заўсёды добра. А Ганна згадала, але ж нябожчыкаў у сне бачыць гэта дрэнна. Муцік здзівіўся: нябожчыка? І дадаў: твой сын прапаў без весткі. Затым Ганна і Муцік накіраваліся кожны да сваёй хаты, а да калодзежа з чайнікам падышоў маленькі жвавы дзядок. Гэта быў Гастрыт, і ўсё ў яго знешнасці здавалася нейкім вострым. І барада, і плечы, і калені, і локці, і нос. Гастрыт набраў вады ў чайнік, крыху адпіў з носіка, пастаяў, уздыхнуў, прысеў на лавачку. Паклікаў Васіля, і з-за плоту паказаўся Муцік. «Калі паміраць збіраешся?» – запытаўся ў яго Гастрыт. І Муцік сказаў, што ў сераду. Не ведае, праўда, у якую, але гэта дакладна будзе серада, самы зручны дзень. Памрэ ён пасля абеду, яго памыюць вадой з калодзежа, потым увесь чацвер ён у хаце прастаіць, у пятніцу яго на могілкі аднясуць, а затым усе выхадныя няхай яго памінаюць і гуляюць цяжном да панядзелка. Гастрыт, памаўчаўшы крыху, злосна кінуў: «Брэшаш, не веру я, што ты паміраць не баішся». І Муцік адказаў: «Ну і няма тады чаго пра смерць гаварыць. Я, можа, яшчэ да 100 гадоў намераны пражыць. Мне ўнукаў дачакацца трэба».
Гастрыт з'едліва ўсміхнуўся. А мо і ёсць ужо ў цябе тыя ўнукі. А ты не ведаеш, Грышка ж табе не піша. Гастрыту дзеці таксама не пісалі і не з'яўляліся ў яго. І, як заўважае мульцік, гастрыт вечна злы на ўвесь свет сам ад сябе сваіх дзяцей адагнаў. Вось таму яны да яго і не едуць. На што гастрыт слушна заўважае: я дрэнны, а ты добры, але і да цябе не едуць. Старыя некаторы час спрачаюцца ля калодзежа, а потым мульцік зноў звяртае ўвагу на тое, што па дарозе нехта ідзе. Яны з гастрытам пільна ўглядаюцца, але хутка разумеюць, што і гэтым разам чалавек не ў іх вёску накіроўваецца. Гастрыт адзначае, што, напэўна, нават калі яны памруць, да іх ніхто не прыедзе, сорамна будзем у труне ляжаць. І зноў ты пра смерць, адгукнуўся мульцік і дадаў: але, калі так падумаць, то нават і смерць часам добрую справу робіць, расчышчае месца маладым і здаровым для новага жыцця. Гастрыт паглядзеў на мульціка і запытаўся: вось не разумею, ты праўда такі прыдурак, альбо толькі прыкідваешся? Сонцу молішся, здзяцініўся зусім пад старасць, нездарма цябе мульцікам клічуць. Калі Ганна вярнулася з вёскі, у якую за хлебам хадзіла, гастрыта побач з мульцікам ужо не было. І Ганна весела сказала Васілю, што яна яму ліст прынесла, няхай танцуе, калі атрымаць яго хоча. Васіль неахвотна пачаў танцаваць ля воніху, а потым сагнуўся і не змог разагнуцца, спіну скруціла. Напалоханая Ганна палажыла мульціка на лаўку і аддала яму ліст. Мульцік пачаў чытаць ліст, а потым ён сеў на лаўку, сумна гледзячы перад сабой. Выявілася, што гэта назад вярнуўся яго ўласны ліст, які ён месяц таму адправіў свайму сыну. Грышка некуды выехаў, і ліст вярнуўся, так і не трапіўшы ў рукі адрасату. Пасля таго, як Ганна пайшла, Васіль яшчэ раз разгарнуў ліст і горка засмяяўся. У гэты самы момант прыйшоў гастрыт, і ён убачыў ліст у руках Васіля і папрасіў даць яму прачытаць са словамі, што, напэўна, прапіўся твой Грышка да ніткі, вось і ўспомніў пра бацьку, таму ліст напісаў. Мульцік адказаў: і што ты за чалавек такі, Мікіта? Адным словам, гастрыт, злуешся на ўвесь свет. У далейшай размове з мульцікам гастрыт паскардзіўся на тое, што, маўляў, сучасную моладзь нічога больш не цікавіць, акрамя гарэлкі. А што ім яшчэ рабіць? Ні рукі, ні душы ў іх нічым не занятыя, бо такія, як ты, гастрыт, адбілі ў іх ахвоту на зямлі працаваць, адказаў на гэта Васіль. І гастрыт пачаў апраўдвацца, што ён проста рабіў тое, што яму ўлада загадвала, тое, што неабходна было рабіць для пабудовы камунізму. А Васіль запытаўся: ды гэта табе ўлада загадвала, даводзіць людзей да таго, каб яны саромеліся на зямлі працаваць. Усіх добрых гаспадароў з вёскі выгнаў. Кулакоў, паправіў яго гастрыт. Ды колькі ў нас было тых кулакоў? 2, а астатнія? Ты проста сам не хацеў на зямлі працаваць, а хацеў быць наглядчыкам над людзьмі, пускаў пыл у вочы, прыкідваўся сазнательным, пільна сачыў за тым, каб ніхто лішнюю бульбіну ці мех зерня з зямлі не ўзяў, каб ніхто лішнюю бразну не прагнаў, няхай лепш зямля бур'янам зарастае. Так працягваў гаварыць мульцік, які быў упэўнены, што гэта гастрыт і такія, як ён, адбілі ў людзей ахвоту на зямлі працаваць. Тады гастрыт сказаў мульціку: я на цябе за такія размовы магу і ананімку напісаць. А Васіль запэўніў яго, што ён не баіцца, бо час такіх гастрытаў ужо прайшоў. Іх спрэчку перарвала з'яўленне усхваляванай Ганны. Яна папрасіла Васіля радыё ўключыць, і яны ўсе трое пачалі уважліва слухаць голас дыктара, які ў эфіры чытаў ліст ад Віктара. І што ты думаеш, што гэта твой Віктар ліст напісаў? Запытаўся гастрыт у Ганны. І тая расказала, што дыктар у эфіры узгадваў пра іх вёску, вешкі, а яшчэ пра 3 бярозкі пад акном. Падумай сама, Ганна, не сходзіцца. Калі Віктар з'язджаў, была толькі 1 бярозка, яшчэ 2 без яго ўжо выраслі, заўважыў гастрыт. І Васіль разлавана сказаў: ды ідзі ты адсюль, Мікіта, і нагадаў, што ў эфіры дакладна назвалі іх вёску Вешкі і звярнуліся да паважанай Ганны Восіпаўны. Гэта значыць, да нашай Ганны, да якой жа яшчэ? Вось толькі ў нашай Ганны іншае імя па бацьку Васільеўна яна, удакладніў гастрыт. І тут мульцік выдаў сам сябе: ды як жа гэта я?
забыўся. Калі Ганна пайшла, мульцік папракнуў Гастрыта ў тым, што ён пазбавіў яе маленькай радасці, а яна і так усё жыццё пакутавала. У мульціка, які маліўся сонцу, была свая філасофія жыцця. Ён думаў, што людзі прыходзяць на гэту зямлю толькі для таго, каб сагрэць яе, бо зямля халодная і неба халоднае, а космас яшчэ халаднейшы. І Бог дае нам жыццём для таго, каб мы ўсё гэта сагрэлі і сагрэлі адзін аднаго. Вось толькі на Гастрыта, думаў мульцік, сонца чамусьці не свеціць, і ён застаецца халодным, а таму і іншых людзей сагрэць не можа. А пасля ў творы апісваецца вось такая сцэнка фантазіі. Ціхай зорнай ноччу ля калодзежа нібыта з'яўляюцца дзеці Ганны, Васіля і Мікіты. Яны вясёлыя схіляюцца да вядра і прагна п'юць смачную ваду свайго дзяцінства, так піша аўтар. Бацькі глядзяць на дзяцей і усміхаюцца, а потым усё знікае. І вечарам да калодзежа зноў падыходзіць мульцік з вядром. Ён дастае ваду, і тут з'яўляецца Гастрыт і пытаецца ў мульціка, навошта гэта ён учора ў старшыні каня прасіў. Мульцік адказвае, з канём яму жыць будзе прасцей, сам сябе зможа пракарміць. Гастрыт заўважае, у цябе ж і так усё ёсць, дзяржава пра цябе паклапацілася, пенсію даюць. І чуе ў адказ: а я не хачу ні ў кого на шыі сядзець, як ты. Пенсію, кажаш, даюць. А я думаю, таму мой сын да мяне не прыязджае, бо ведае, што не памру з голаду. Дык навошта яму пра бацьку клапаціцца? Калі Гастрыт адыходзіць, мульцік зноў размаўляе з сонцам, а затым ён набірае вады ў вядро і накіроўваецца дадому. Ля калодзежа з'яўляецца Ганна. Яна таксама набірае вады, а потым ледзь ідзе з поўным вядром. Прыпыняецца, некаторы час сядзіць на лаўцы і плача, бо няма сіл у яе далей несці поўным вядром. З'яўляецца Гастрыт і пытаецца ў Ганны, ці не бачыла яна раптам яго кота, Піначэта, бо знік кудысьці яго кот. А Гастрыт да яго так прывык, не будзе цяпер каму побач ляжаць і дыхаць. Ганна адказвае, што не бачыла яна яго кота, і яна ўжо збіраецца ісці дадому, як раптам Гастрыт яе прыпыняе і, хвалюючыся, папраўляе гальштук, а затым прапануе: «Ганна, а чаму б нам не ажаніцца? Гэта ты мяне да сябе замест кота свайго завеш?» – пытаецца Ганна. «Ну, не хочаш ты да мяне, магу я да цябе пераехаць, альбо можам разам паехаць у займішча, там і крама, і сталоўка ёсць. Хопіць ужо працаваць, Ганна, і так за ўсё жыццё напрацавалася. Давай хоць у старасці па-людску пажывём, у мяне ёсць нейкія грошы, можам на курорт паехаць». Так пераконваў Гастрыт Ганну, але уважліва слухала яго не толькі яна. Непрыкметна са двара выйшаў мульцік, і калі Ганна ўжо амаль пагадзілася з прапановай Гастрыта жыць разам, мульцік загаварыў: «І каго ты слухаеш? На курорт яна сабралася. Праца для нас – гэта жыццё, Ганна. Перастанеш працаваць, і жыццё скончыцца». Але Ганна сказала, што яна стамілася. Вось і Мікіта жыве неяк без працы і не памірае. «Бо ён інакш і не жыў ніколі», – адказаў Васіль, і звярнуўся да Ганны. Сказаў, калі ёй цяжка адной, то яна можа да яго пераехаць. Будуць разам весці гаспадарку, разам будуць працаваць, пакуль могуць. «Ну і гад ты, Васіль», – сказаў Гастрыт. «На старасці гадоў вырашыў батрачку сабе ўзяць». І Мікіта звярнуўся да Ганны: «Не слухай яго, выбірай мяне, са мной будзе жыць як пані». Ганна разгубілася, і тады яна вырашыла схадзіць дадому і параіцца з партрэтам свайго мужа. Запытацца ў яго, каго ж ёй усё ж такі лепш выбраць – мульціка альбо Гастрыта. Вярнуўшыся, Ганна сказала, што яна будзе жыць з Васілём. І на гэтым завяршаецца першая дзея п'есы. Мінула паўгода. Ганна і Васіль жывуць разам у яго хаце. І вось неяк ранкам Ганна, як заўжды, тупае ля печы. Затым яна кліча Васіля снедаць, і той уваходзіць у хату са двара. Сядаюць за стол. Ганна заўважае, што ўсё-такі добра замужам. Трэба было раней сысціся. «Я саромеўся прапанаваць», – адказвае Васіль. «Я ж цябе крыху любіў у маладосці, а ў цябе столькі кавалераў было, і я гэта Піліп цябе ахмурыў». «А ніяк», – адказвае Ганна, – «просто пашкадавала. Неяк на купалі ён прыйшоў да мяне, стаў на калені і сказаў, што калі не пайду за яго, то ў яго сэрца лопне ад болю». Затым Ганна, выходзячы з хаты, задае Васілю пытанне, якое, відаць, да гэтага задавала не раз. Ці праўда, што гэта ён тады на радыёліст даслаў, каб для яе песню паставілі? І Васіль толькі рукой махнуў.
ну хай буду я, калі табе ад гэтага лягчэй. А потым да Васіля прыйшоў Гастрыт з газетай у руках і радасна паведаміў, што ён па латарэйцы машыну выйграў. Ну скажы, што табе зайздросна, звярнуўся Гастрыт да Васіля і дастаў з кішэні бутэльку віна. Затым яны сядзелі за сталом, выпівалі, і Гастрыт паскардзіўся, што, здаецца, ніколі ў жыцці не меў таго, чаго вельмі хацелася. А калі і дабіваўся чаго, дык атрымлівалася, што ён шчаслівы быццам бы толькі напалову. Вось у маладосці ён так моцна закахаўся ў Алёну, а яна бегла за братам Васіля, Андрэем. Потым Андрэя саслалі ў Сібір, дзе ён і памёр праз паўгода. Алёна паплакала і выйшла замуж за Гастрыта. Вось толькі пра Андрэя Алёна не забылася. І перад смерцю жонку прызналася Гастрыту, што па начах уяўляла побач з сабой каханага, а не мужа. А далей Гастрыт расказаў гісторыю, як ён да немцаў у палон трапіў. Яго дывізію разбілі пад Віцебскам яшчэ на пачатку вайны. Гастрыт і яго 4 баявых таварышаў вырашылі прыбірацца да сваіх і раптам напароліся на немцаў. У Гастрыта была вінтоўка і усяго 1 патрон, не паваюеш. Ён стрэліў адразу ж, як толькі ўбачыў немцаў, і трапіў у аднаго з іх. Надзеі на вартаванне не было, але немцы не забілі іх адразу, вырашылі высветліць, хто ўсё ж такі страляў. Маўчанне. Нямецкі афіцэр пагрозліва клацнуў аўтаматам і раптам пачулася: гэта я страляў. Самы маленькі, непрыкметны і, здавалася б, самы нясмелы з баявых таварышаў Гастрыта выратаваў іх усіх ад смерці, сказаўшы, што гэта ён страляў у немца. Хлопца застрэлілі адразу ж. І Гастрыту дагэтуль сніцца бледны твар яго таварыша, які быў родам з Полацка. Усю вайну Гастрыт правёў у нямецкім лагеры, затым у мірны час заўсёды працаваў на нейкай пасадзе, быў пры ўладзе. Тады і прыклеілася да яго мянушка Гастрыт. Выйшаў на пенсію, але для ўсіх Гастрытам так і застаўся. Ён пастаянна змагаўся за сваё шчасце, літаральна вырываў яго зубамі, але пры гэтым адчуваў сябе шчаслівым толькі напалову. Вось і цяпер ён выйграў машыну, здавалася б, радуйся. Але калі падумаць, то навошта яму гэтая машына зараз? Хіба толькі ў хлеў на ёй ездзіць. Васіль нагадаў пра дзяцей, мо ім спатрэбіцца. Але Гастрыт адрэзаў, няхай самі дабіваюцца свайго шчасця. Тады Васіль узяў латарэйны білет і засунуў яго ў рот са словамі: ну, калі табе не патрэбная гэтая машына, то няхай грошы у дзяржавы застануцца. Гастрыт ашалеў ад такога ўчынку і схапіўся за нож. Васіль сказаў: дык значыць, вось так ты змагаешся за сваё шчасце. Напэўна, гэта ты тады ананімку на Андрэя напісаў, каб прыбраць здароўе саперніка і ажаніцца з Алёнай. І Гастрыт прызнаўся, што гэта быў ён. Васіль вярнуў яму скамечаны латарэйны білет, які ён не праглынуў, а проста трымаў у руцэ. Гастрыт выбег з дому, а Васіль, трымаючыся за сэрца, апусціўся на падлогу. Потым Васіль некаторы час ляжаў у хаце хворы. У бальніцу ён ехаць адмовіўся, хоць Ганна яго і вельмі ўпрошвала. Не паехаў, таму што ў палаце пеўня не будзе, а ён баіцца аднойчы раніцай неяк не прачнуцца, калі не пачуе кукарэканне. Лячыўся Васіль дома калодзежнай вадой, якую ён лічыў жывой. Неяк на досведку Ганна ўвайшла ў хату са двара і ўбачыла, што Васіль, сашчапіўшы рукі на грудзях, нерухома ляжыць перад печкай. Яна падумала, што ён памёр, і загаласіла. Тады Васіль расплюшчыў вочы і сказаў: ну чаго ты скуголіш? Я проста трэніраваўся. Прымерваўся, як буду на покуце ляжаць. А затым Ганна паведаміла Васілю, што Гастрыта забралі ў бальніцу. Крыху пазней на парозе іх хаты з'яўляецца Гастрыт, гаворыць, што ён уцёк з бальніцы і просіць, каб яны не выганялі яго. А затым у творы апісваецца наступная сцэна. Доўгая зімовая ноч, Гастрыт і Васіль ляжаць побач, галава да галавы. І Гастрыт просіць Васіля пастаянна гаварыць з ім. Можа нават аблаць яго, галоўнае, каб не маўчаў, бо ў цішыні Гастрыту неяк асабліва неспакойна на душы. І Васіль гаворыць, звяртаючыся да Гастрыта: і любіў ты мала, і шкадаваў мала, і плакаў мала. Мала, пагаджаецца Гастрыт, бо свет такі паганы. А Васіль гаворыць, што гэта не свет дрэнны, а мы дрэнныя, таму што пастаянна намагаемся перарабіць яго пад сябе. І ў нейкі момант Гастрыт шчыра просіць Васіля памаліцца сонцу, папрасіць яго, каб яно свяціла на яго магілу. А раніцай Ганна расказвае Васілю, што яна старшыню сустрэла, і той паабяцаў даць каня бясплатна. Значыць, трэба жыць далей, а я ўжо думаў паміраць, адказаў Васіль, і праз некаторы час ён падняўся і выйшаў з хаты на двор. Тым часам да Ганны звярнуўся Гастрыт, папрасіў яе схадзіць на могілкі, бо, відаць, сам ён ужо не зможа,
а трэба ж ва ўсіх прабачэння папрасіць. Ганна сабралася выходзіць з хаты, і тут яна ўбачыла, як гастрыт стаў на калені і пачаў маліцца. Затым яна прыслухалася і нічога не пачула. Цішыня. Памёр гастрыт у сераду. Васіль тады сказаў сам сабе: «Відаць, мне давядзецца ў аўторак паміраць». Ганна ціха нагадала, што Мікіта прасіў памаліцца за яго. І Васіль, як заўжды, звярнуўся да сонца са сваёй урачыстай малітвай падзякай. Завяршаецца п'еса тым, што Ганна і Васіль зноў углядаюцца ў далечыню, бо, відаць, у іх вёску ўсё ж такі хтосьці ідзе. Старыя стаяць, глядзяць і чакаюць. На гэтым усё. Спадзяюся, відэа было карысным. Дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і абавязкова падпісвайцеся на канал.